Паважаныя пасажыры, аўтобус рухаецца па маршруту нумар 10Б. Корпус ліцця. Чыгуначны вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод ліцця і нармалій. Прыпынак. Завод ліцця і нармалій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гомельбудматэрыялы. Прыпынак. Гомельбудматэрыялы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Магілёўская. Прыпынак. Магілёўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тэкстыльная. Прыпынак. Тэкстыльная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтацэнтр Рено. Прыпынак. Аўтацэнтр Рено. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Маладзёжная. Прыпынак. Маладзёжная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пажарное депо. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак. Пажарное депо. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Фадзеева. Прыпынак. Фадзеева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод самаходных комбайнаў. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак. Завод самаходных комбайнаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца герояў-падпольшчыкаў. Прыпынак. Вуліца герояў-падпольшчыкаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гарэлектратранспарт. Прыпынак. Гарэлектратранспарт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Чангардскай дывізіі. Прыпынак. Чангардскай дывізіі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Святатраіцкі храм. Прыпынак. Святатраіцкі храм. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рамбытэхніка. Прыпынак. Рамбытэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Універсітэт Францыска Скарыны. Прыпынак. Універсітэт Францыска Скарыны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Універмаг Гомель. Прыпынак. Універмаг Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Фабрыка 8 сакавіка. Прыпынак. Фабрыка 8 сакавіка.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Белгут. Прыпынак. Белгут. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Чыгуначны вакзал. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Чыгуначны вакзал. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.